Вітаю вас, шановне господарство. Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Вейсаў Лісоў. Як вы маглі заўважыць па кантэнце на маім канале, акрамя лазертагу, мне яшчэ вельмі падабаецца стральба з традыцыйнага луку. І як вы разумееце, акрамя звычайных заняткаў я яшчэ удзельнічаю ў спаборніцтве. І вось павінен заўважыць, што не ўсе спаборніцтвы мне падабаюцца, бо яны звычайна праходзяць так, што вы стаіце на адной пазіцыі, мішенька на адной адлегласці, і вы па ёй страляеце і зарабляеце балы. Вось. Гэта, шчыра кажучы, сумна. Спартсменам можа і цікава, але мне, як зацікаўленаму па стральбе з традыцыйнага лука, гэта не цікава. Мне падабаецца, калі ёсць дынаміка, калі трэба рухацца, калі ў цябе абмежаваны час, трэба страляць ва розных умовах, на розных адлегласцях. Вось такое мне падабаецца. Але, на жаль, такія спаборніцтва праходзяць дастаткова рэдка. І вось яшчэ адно з такіх самых распаўсюджаных спаборніцтваў гэта 3D-стральба. Яна таксама у нас у краіне праводзіцца спаборніцтва па ёй, але яно мне таксама крышачку не хапае. То есть ёсць цікавы маршрут, куча розных мішенек, на розных адлегласцях, розных памераў, але вы спакойненька, павольненька ідзеце да кожнай з іх, піў, пастралялі ў адну, спакойненька перайшлі ў другой, піў, і ўсё. І гэта амаль што нічым не адрозніцца таго, што вы пастралялі ў зале. То есть просто не ў зале, а на прыродзе. Але ўсё ж тое, не хапае дынамікі, каб сапраўды быў гэты дух спаборніцтва. І вось я хачу прапанаваць вам канцэпт свайго спаборніцтва па 3D-стральбе, дзе вам трэба прайсці маршрут за час, як мага хутчэй, і трапіць без перапынку ва ўсе мішені, якія тут ёсць. Ну, тут для прыкладу я вам 7 мішенек, кароткая дыстанцыя, але, шчыра кажучы, вось пакуль ты гэту кароткую дыстанцыю пройдзеш, ты ўжо запыхаешся. І я хоць і дастаткова даўно страляю, але вось калі на час і трэба хутка стрэльнуць, не заўсёды можаш трапіць у мішень. І мне вось гэта цікава, калі акрамя прафесіяналізму, які ў цябе ёсць, метка страляць, яшчэ трэба фізуха і эмацыянальная утрымлівасць. Давайте паглядзім, што з гэтага атрымалася. На старт, внимание, марш!
Попадание фиксируется. Фиксируется только четкое попадание мишени, когда мишень поражена, ну, уверенно. Если где-то с краешку черкануло, не считается. Блин, Именно надо пробить мешок.